Мая гераіня сёння Юлія, фермерка. Яна здзейсніла сваю мару і разам з мужам у Беларусі набыла свой маёнтак, сваю зямлю у Віцебскай вобласці і стварыла там уласную вытворчасць сыроў. Яны завялі сваю гаспадарку, коней, коз, кароў і, па сутнасці, ажыццявілі тое, пра што марылі ўсё жыццё. Але 2020 год унёс карэктывы ў іх бізнес, у іхнюю улюбёную справу. І размова нават не столькі пра пераслед, як пра тое, што іхнія кліенты, людзі, разумныя, інтэлігентныя, якія клапаціліся пра сваё здароўе і пра сваю краіну, былі вымушаныя паступова з'язджаць з Беларусі. І ў выніку практычна 90% тых, хто набываў іхнія сыры, з'ехалі. Бальшыня ў Польшчу. І ў выніку сям'і Юлі таксама было неабходна з'ехаць з Беларусі. Некаторых жывёлаў яны змаглі вывезці, а некаторых не дазволіў закон. І вось цяпер яны знаходзяцца пад Кракавым, дзе зноў аднаўляюць вытворчасць сыроў. Давайце паглядзім, як цяпер жыве сям'я Юлі, як здзяйсняецца яе справа улюбёная, як пасвяцца яе жывёлкі і як атрымліваецца ўсё гэта рабіць далёка ад Беларусі. Ну что? Тут сено у них лежать вяроўкі, каб не запуталіся. Мы пераехалі ў 15-м годзе з Менску у Браслаўскі раён, набылі там дом на хутары, каб прыязджаць на выходныя ці на канікулы. Але потым нас гэта ўсё зацягнула, мы купілі парачку авечак, парачку козачак. Потым, калі з'явілася малако, трэба было яго нешта з ім рабіць. І мы пачалі рабіць сыры. Гэта было яшчэ там 7 год таму. Мы пераехалі ў снежні 21-го году у Польшчу. Чаму? Таму што ўсё больш нашых сяброў з'язджала з Беларусі. І таксама тых, хто замаўляў нашыя сыры. То бок наша кліенцкая база так паступова перамяшчалася. І мы папросту вырашылі перамясціцца за ёй. З сабакамі гэта наогул не цяжка. Ёсць ужо распісаная, мне так здаецца, на многіх парталах схема, якія дакументы павінны быць у жывёлы, там чып, прышчэпкі і паспарт. Вось. І там ёсць такая паслядоўнасць, у якой гэта ўсё павінна зрабіць. А з коньмі там трошкі больш цяжкая сітуацыя, таму што таксама трэба робіць некаторыя прышчэпкі, трэба робіць аналізы крыві. Вось, каб гэта ўсё забіраў ветэрынар, і коні таксама павінны быць шыпаваныя. Так. Яны ўжо хочуць пабегаць. Але тут пакуль таяў снег, ішлі дажджы, было вельмі так, як тут, мягка. Можа, ўжо заўтра іх выпусцім туды, каб трошачкі пабегалі. На Беларусі мы жылі на хутары, дзе была такая дзікая прырода, дзе там дзікія жывёлы побач з намі жылі. Было мала людзей. У гэтым месцы вельмі адрозніваецца, і мы так сумуем менавіта па той такой дзічы, якая была ў нас на Браслаўшчыне. Маральна можна сказаць, што мы былі падрыхтаваныя, таму што наше такое рашэнне пераездзе было ўжо 100%. Сабакі ехалі з намі ў машыне. І спачатку усе былі такія сур'ёзна настроеныя і на беларускім баку, і на польскім. Адразу там адчыняйце ўсё, што у вас ёсць. Але як толькі мы пачыналі адчыняць дзверы, адразу ўсе крычалі: зачыняйце, хутчэй назад. Што дапамагае трымацца, калі там навокал усё ідзе крахам. Гэта тое, што у любое надвор'е, там, у любых абставінах, нават калі мы ўжо так думалі, можа быць рознае, можа быць і вайна, можа быць што заўгодна.
Але пры усялякіх абставінах, якія б толькі не здарыліся, усё роўна раніцай трэба ўставаць, ісці да жывёлы, даць ёй паесці, папаіць, калі сезон падаіць. Ну, вось, калі такі выстроены як бы распарадак, нейкі расклад дня, то апошнія 2-3 дні я ўвогуле не глядзела тэлеграм. Гэта просто нонсенс, тому што мы прывыклі ўжо колькі год жыць з тым, што прачынаешся, глядзіш навіны, там засываеш, глядзіш навіны. І зараз просто столькі многа працы. Нельга сказаць, што гэта такая там праца, яна прыносіць задавальненне, але яе вельмі шмат, і таму просто не хапае часу на тое, каб сумаваць ці там апускаць рукі. Гэта не дае ні працы, ні жывёлы. Яго назва качакавало. Італьянская рэцэптура. Яны спеюць прыкладна месяц, гэтыя сыры. 3 тыдні, 4 тыдні яны вісяць у нас пад страфой. Вось такі сыр з попелам. Гэта попел спецыяльны для сыру. Ён робіцца з пладовых дрэваў. Гэта звычайна вішня, сліва, можа быць груша ці яблык. Мы стараемся не павышаць увогуле кошты на сыр, нягледзячы на тое, што інфляцыя ёсць нават і тут. Зараз яна па ўсёй Еўропе ёсць, і павялічваецца і дастаўка, кошты пошты. Але наша такая аўдыторыя, якая купляе сыры, гэта беларусы. У большасці сваёй. І таму, канешне, мы разумеем, што зараз такі трошкі цяжкі перыяд для тых, хто толькі прыехаў, тут толькі штосьці пачынае. Таму мы стараемся не павышаць. Як гэта будзе далей, я не ведаю, але зараз вось ёсць як ёсць. Калі мы зразумелі, што не зможам зрабіць нейкі такі запас сена, бо мы адкрылі збор на такой платформе для донатаў, і буквально за 3 дні, можа, іншыя беларусы сабралі нам такі на першы закуп сена для жывёлы. І так мы змаглі 2 месяца вось іх спакойненька карміць. Калі вы хочаце нас падтрымаць, то можаце паспрабаваць нашага сыру ці сыркоў глазураваных. Я заклікаю ўсіх маіх гледачоў падтрымаць вытворчасць Юлі, бо хто, калі не мы, беларус беларусу, беларус, як напісаная на маёй кашулі ад брэнду «Жнівень». Дарэчы, Юлія зрабіла зніжку адмыслова для нашых гледачоў. Па промакодзе «Беларус беларусу» вы можаце звярнуцца і атрымаць 10% зніжку. Будзе прыемна і нам, і вам, і Юлі. Давайце падтрымліваць сваіх. У іх маленькіх бізнесах, у іх маленькіх справах, ствараючы, будуючы, падмацоўваючы нашу новую Беларусь, якая вернецца дамоў. Лістуйце да нас з любога пункту свету, каб падтрымаць нашых герояў. Падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі, а галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і радзіма.